Доброе утро, Дмитрий Сергеевич. Доброе утро. Как себя чувствуете? Получше. Как спалось ночью? Хорошо. Крепко. Сегодня крепко. Атручванні і цяжкія становішча пацыента ў таксікалагічным аддзяленні справа звычайная. Валерый Стома ў гэтых рэаліях сапраўдны медыцынскі дэтэктыў, якому пад сілу разгадаць не адзін рэбус дыягназаў. У падмогу і працоўны стаж мужчына ў белым халаце ўжо 20 гадоў. Таксікалагічнае аддзяленне асаблівае тым, што лячыць патрэбна не толькі фізічна, але і псіхалагічна. Часто у нас бывают люди, у которых нет близких, нет жилья. Поэтому это люди, которые нуждаются в особой помощи, потому что мало где они могут такую помощь получить, как получают в принципе у нас. И человеческую, и медицинскую помощь. Поэтому мы в последующем пытаемся таких людей куда-то пристроить. Поэтому работа это не только медицинская, работа и социального характера в том числе. Это работа каждодневная, поэтому каждый из нас, кто пришел в систему здравоохранения, понимает, что они пришли на непростую работу, но работу достаточно благородную, помогать людям в трудную минуту. Пульс прафесіі звыш 20 гадоў адчувае на сабе і фельчар хуткай медыцынскай дапамогі Светлана Савастьянова. Яшчэ з дзяцінства любімым лукам быў невялікі белы халат і касцюм медыцынскай сястры. А таму гордае званне медык, сапраўды по любови. Работа в службе скорой помощи как бы не для всех. Сюда приходит много, но остаются здесь абсолютно немногие. То есть остаются те, кто реально любит эту службу и готов работать. Ведь работать приходится достаточно в экстремальных условиях. И в дождь, и в снег. И утром, днем, и вечером, ночью мы должны идти оказывать медицинскую помощь. Усяго ў рэгіёне працуе звыш 240 арганізацый аховы здароўя, а гэта каля 40 тысяч медыцынскіх супрацоўнікаў. Ядро аказання паслуг Гомельская абласная бальніца. На варце здароўя тут стаяць звыш 2000 чалавек. З кожным годам многопрофільная установа развіваецца і набывае ўсё больш кампетэнцый. На днях должны будем уже вводить рентген-терапевтический комплекс, единственный такой уникальный в нашей области для лечения пациентов с различными патологиями брюшной полости, заболеваниями опорно-двигательного аппарата, усовершенствование доукомплектования службы нашей урологии, потому что есть некоторые вопросы. Даступнасць і якасць медыцынскіх паслуг – галоўны арыентыр сістэмы аховы здароўя рэгіёна. Толькі за мінулы год на будаўніцтва і рэканструкцыю аб'ектаў выдаткавана звыш 11 мільёнаў беларускіх рублёў, а на правядзенне рамонтаў звыш 25 мільёнаў. І кожны рубель – залог здаровай нацыі. Большое внимание уделяется профилактике, в первую очередь это диспансеризация населения. Только в прошлом году взрослое население прошло на 93%, дети на 100%. Это важный элемент в выявлении заболеваний на ранних стадиях. З кожным годам блок аховы здароўя ўзмацняецца. Героямі ў белых халатах за мінулы год было праведзена каля 26 тысяч высокатэхналагічных і цяжкіх аперацый. І менавіта за гэта напярэдадні прафесійнага свята высокая адзнака і падзяка. Тацяна Піменёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».